Давай нам дадзім некалькі рол-модэляў. На каго з беларускіх, замежных жанчын у палітыцы варта раўняцца? Хто для цябе такі асабісты топ-5? Ох, вельмі добрае пытанне. Я б, канешне, назвала тут Ціхановскую, таму што яна з'яўлялася ўсё ж такі такой лідаркай нашага жаночага пратэста, і не толькі яна змяніла ўяўленне шмат каго пра тое, што жанчына можа ўвогуле зрабіць у Беларусі, в нашым рэгіёне. Другое гэта Санна Марин, таму што яна паказала, што палітыкі яны сапраўды могуць быць чалавечнымі, што ў іх ёсць асабістае жыццё, і што нельга прыніжаць жанчыну і асуджаць яе, калі яна проста вядзе сваё нармальнае жыццё, як і звычайны чалавек. Гэта вельмі крута, і гэта не кажучы ўжо пра тое, якія яна крутыя палітычныя дасягненні зрабіла, што гэта даволі маладая была палітэса. Так, ну, третье я б назвала Александру Акасіо-Кортес, яе яшчэ называюць АОК, гэта амерыканская палітэса, і яна вельмі крута камунікуе са сваімі выбарцамі, яна камунікуе з людзьмі вельмі крута вядзе свае соцсеткі, і я вельмі захапляюся гэтым, так як гэта моя таксама вось прафесійная сфера заняцця, то ну, я ад яе вельмі шмат натхняюся. Тут яшчэ такія спрэчныя, магчыма, я б назвала персоны, розныя людзі ставяцца да іх па-рознаму, але для мяне яны таксама з'яўляюцца натхненнем і з'яўляюцца паказчыкам таго, як жанчына можа быць моцнай палітэсай. Гэта вось Ангела Меркель. Шмат украінцаў, напрыклад, яны не супер зараз пазітыўна ставяцца да яе, таму што па-рознаму можна ставіцца да тых рашэнняў, якія прымаліся ўжо ў рэтраспектыве, але яна сапраўды у такой партыі яшчэ, якая ўсё ж такі больш кансерватыўная, гэта хрысціянская дэмакратычная партыя, яна з'яўлялася лідаркай гэтай партыі і была канцлеркай Нямецчыны вельмі доўгі час. Ну і, безумоўна, адной з самых уплывовых палітыкіняў свету яна была, Ангела Меркель, у свой час, і гэтага не гледзячы на то, як мы да яе ставімся, але сапраўды яна дасягнула абсалютнага топу ўплыву, менавіта пра што ідзе гаворка ў палітыцы. Так, гэта так. І калі ў любога спытаць, я вось насамрэч пытала апошнія дні сярод сваіх знаёмых, каго вы ведаеце з жанчын палітыкаў, якія ўплываюць на палітыку з нашага дзесяцігоддзя. Амаль што ніхто з маіх знаёмых мужчынаў не мог нікога ўзгадаць, акрамя вось Ангелы Меркель. Магчыма, хтосьці яшчэ фон дэр Ляйн Урсулу мог узгадаць. І вось калі мы пераходзім яшчэ да еўразвяза, то я б усё ж такі для сябе персанальна назвала не Урсулу фон дэр Ляйн, Каю Калас, тому што яна паказала, што жанчына, яна можа быць яшчэ можа вельмі добра разбірацца ў ваенных пытаннях бяспекі, і шмат хто не ўяўляў сабе нават жанчыну, якая можа займацца такімі пытаннямі з тых, хто не цікавіцца фемінізмам і гэтак далей. Але вось яна паказала такі прыклад вельмі моцнай жанчыны нават на пасадзе, якая займаецца такімі пытаннямі. Аліна, я вось слухаю і так думаю пра тое, што няма ў гэтым топе нікога з, скажем так, з традыцыйных патрыархальных, рэзка, радыкальна патрыархальных грамадстваў, напрыклад, з арабскага свету, Саудовская Аравія, Афганістан, там гэтак далей. Чаму няма? Таму што там жанчыны неяк інакш удзельнічаюць у палітыцы, альбо якраз таму, што яны зусім не ўдзельнічаюць. Бо мы ж ведаем цудоўныя, як цудоўныя, яркія прыклады самаахвярнага змагання якраз жанчын з тых рэгіёнаў, з тых супольнасцяў грамадстваў, якія часцяком коштам здароўя, з пагрозай для жыцця, альбо часам і коштам свайго жыцця яны змагаюцца якраз за правы жанчын. Я б сказала тут, што, канешне, мне хацелася б запісаць у топ жанчыну кожную, якая змагаецца за свае правы па ўсім свеце. І яны, безумоўна, з'яўляюцца для мяне гераінямі.
Я думаю, што праблема ў тым, што я свой топ, напрыклад, составіла з больш такога еўрапейска-цэнтрычнага погляду, захадна-цэнтрычнага погляду, і тое, што людзі звычайна глядзяць на палітыку ў такім свеце і называюць жанчын-лідарак менавіта так, таму што яшчэ ёсць такая праблема, што ў патрыархальных краінах, у ультрарэлігіозных краінах, напрыклад, гэта не супербяспечна быць менавіта жаночым тварам пратэстаў. Але, безумоўна, такія прыклады ёсць. І так, яны таксама вартыя ўзгадкі. Я проста назвала свой топ-5, які зараз прыйшоў мне першы ў галаву. Аліна, вось на асабістым досведзе хочу сказаць, што для жанчынаў у публічнай прасторы і ў палітыцы вось кошт памылак, мне падаецца, ён нашмат больш складаны і больш цяжкі менавіта для жанчынаў, што да іх больш увагі, да іх больш прыдзіраюцца, так правільна апранулася, неправільна, нам памалявалася, не памалявалася, так сказала ці не так сказала, ставіць пытанні, які датычаць там асабістага жыцця і гэтак далей, што вельмі рэдка здараецца з мужчынамі. Вось на твою думку, адкуль такія розніцы і калі мы прыйдзем да таго, што ўсё ж такі сапраўды роўна будзем ставіцца, не гледзячы на тое, якога мы гендеру? Нам яшчэ вельмі доўга да роўнасці, асабліва ў палітычных пытаннях. У ООН яны падводзілі вынікі, яны назвалі, што 123 гады нам патрэбныя да роўнасці нейкай. І гэта калі ўсё пойдзе ў такім ключы, як яно ідзе зараз, а у нас яшчэ зараз ёсць такі правы паварот, калі, магчыма, гэтыя тэндэнцыі трошкі запавольняцца. І ўжо ёсць прыклады, калі запавольніваюцца, напрыклад, у апошніх выбарах у Еўропарламент упершыню адсотак жанчын ён не вырас, калі параўноўваць з мінулымі выбарамі. Так, і у палітычнай сферы нават яшчэ больш нам год патрэбна, каб прыйсці да гэтай роўнасці, гэта амаль што 160 год, і таму нам патрэбна вельмі добрую працу над памылкамі мінулых стагоддзяў праводзіць, каб прыйсці да гэтай роўнасці. І, канешне, такое стаўленне да жанчын, яно ўсё яшчэ існуе. Трэба памятаць тут пра тое, што роля жанчынаў у палітыцы, яна агулам афіцыйна пачала свой шлях там прыкладна 100 год таму. І там нават у прагрэсіўнай такой краіне, як Швейцарія, яна апошняя з еўрапейскіх краінаў надала права жанчыне голаса. Гэта было ў 1977 годзе. Таму у жанчын яшчэ шмат чаго рабіць, і жанчыны вельмі доўга да гэтага ўспрымаліся як проста як нейкая маёмасць мужчыны, як другасортны чалавек, які не мае права прымаць удзел у палітыцы. І заўсёды вось гэта стагоддзямі таксама шло, што жанчына хай яна стаіць на кухні. Жанчыны больш ацэньваліся як вось маёмасць мужчыны. Таму тое, што такое стаўленне ёсць да жанчын у палітыцы, гэта па-першае, не дзіва, але над гэтым трэба працаваць, таму што гэта ўсё фармуюць сацыяльныя нормы. І вось, напрыклад, калі мы размаўляем пра тое, пра правы жанчыны, пра тое, калі жанчыны пачалі ўплываць на палітыку, калі яны атрымалі сваё права голаса, то вось новае пакаленне, якое зараз з'яўляецца падлеткамі, якое зараз вось мае равеснікі, яны ўжо не бачылі тых часоў, калі у жанчынаў хаця б па Канстытуцыі не было права галасаваць, калі гэтыя людзі, калі мае равеснікі, яны паходзяць вось з нашага рэгіёну. Але, канешне, гэты ровень роўнасці ў палітыцы, ён у кожных краінах у розным зараз стане. І ёсць краіны, дзе гэта на зусім дрэннай зараз ступені развіцця. Тут такая ситуация, что акрамя того, что трэба выпраўляць вось гэтыя памылкі больш за 100-гадовай вось даўніны, трэба яшчэ і займацца тым, каб палепшыць цяпер жыццё і наше агульнае заўтра. І вось такое, можа, нечаканае пытанне. Што могуць жанчыны ўнесці ў палітыку такое, чаго не могуць мужчыны? Ёсць такое штосьці?
Ну, насамрэч ёсць нават вельмі цікавыя даследаванні, якія праводзіў Гарвард, якому можна давяраць. Калі у Індыі у такіх на ўзроўні мясцовага кіравання у вёсках увялі квоту, але квоту не у сэнсе, што там пэўная колькасць жанчынаў з усіх людзей, якія кіруюць, займае такую пасаду, а там просто ўзялі колькасць вёсак і 1/3 гэтых вёсак аддалі чыста пад кіраванне жанчынам. На такую пасаду, як City Council, тыпу такога, назначалі жанчын і заўважылі тэндэнцыю праз пэўнае дзесяцігоддзе, што ў тых вёсках, дзе кіруе жанчына, нашмат больш стваралася інфраструктуры, там розных рэчаў тыпу там транспарт, медыцыны і так далей, дасяг да медыцыны, які ўлічваў патрэбы не толькі мужчынаў, але і усіх іншых слаёў насельніцтва. То бок гэта і жанчыны, гэта людзі там з нейкімі пэўнымі асаблівасцямі, гэта дзеці. І тое, што яны, гэта сусветная тэндэнцыя, якая таксама замяраецца даследаваннем, што жанчыны на кіруючых пасадах яны больш не займаюцца, але ўвагі прыдзяляюць пытанням сацыяльным, пытанням здароўя, і жанчыны маюць менш тэндэнцыі на нейкую варожасць, пачынанне вайны. Канешне, ёсць выключэнні, але ўсё ж такі тэндэнцыя такая, што жанчыны яны менш варожыя, больш канцэнтруюцца на сацыяльных пытаннях. І гэта якраз такі тое, чаго, мне падаецца, у сённяшнім свеце супер не хапае, гэта па-першае. А па-другое, ўсё ж такі палітыка, яна робіцца для ўсяго насельніцтва. Яна робіцца яна кранае кожнага і ў кожнай сферы жыцця. Там адукацыя, кошты на прадукты, ўсё, кава, якую вы п'еце кожную раніцу, это ўсё палітычныя рашэнні. І калі палітычныя рашэнні робяцца выключна мужчынамі, і у тым ліку трэба не забывацца на тое, што гэтыя палітычныя рашэнні, яны да гэтага векамі рабіліся не проста мужчынамі, але ж мужчынамі, якія належалі да вось гэтага высокага багатага класу. То бок нават тыя мужчыны, якія з больш нішага класу, яны, якіх большасць таксама сярод мужчын, іх рашэнне таксама, іх меркаванне, яно не ўлічвалася ў палітыцы. І калі мы хочам рабіць палітыку, якая будзе добрай для ўсіх, якая будзе добрай, вось, як я ўжо сказала, і для дзяцей, і для людзей з асаблівасцямі, і для людзей з жанчынамі, трэба ўлічваць патрэбы гэтых людзей, гэтых групаў людзей. І хто, як не гэтыя самыя людзі, можа прэзентаваць свае патрэбнасці. Сапраўды так, Аліна, я таксама перакананая ў тым, што жанчыны робяць палітыку больш інклюзіўнай, сапраўды ўплываць на якасць нашага жыцця. Сёння я прашу ўсіх нашых гераіняў, нашых госцяў, які прыходзяць у студыю, павіншаваць беларусак. Зараз твая чарга, Аліна, некалькі словаў натхнення для ўсіх беларускіх жанчын. Калі ласка. Так, беларускія жанчыны даражэнькія, я ўпэўнена ў тым, што у вас унутры ёсць вельмі шмат моцы, і гэта ўсё вы паказалі ў 20-м годзе, і пасля, і дагэтуль паказвалі. І таму я проста прашу вас не забывацца на тое, што вы можаце змяняць гэты свет, што вы з'яўляецеся рухавіком прагрэсу. І я увогуле вельмі люблю гэта womanhood, беларускі, просто падтрымоўвайце адна адну, не забывайцеся на тое, што вы здольныя рабіць што заўгодна, разбурайце любыя муры на сваім шляху. Так, вельмі вас усіх люблю і жадаю вам не здавацца ні перад ніводным выклікам у сваім жыцці.